Поглянь, поглянь у нас жита акирко. Поглянь, поглянь у нас жита акирко. А у нас серпики золоті, а у нас серпики золоті, а наші жінчики молоді, а наші жінчики вилітай перепілко. Вилітай, вилітай, перепілко, вилітай, вилітай, перепілко, вилітай, вилітай, перепілко, вилітай, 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 перепілко. Велитай, велитай, перепілко, велитай, велитай, перепілко. Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами у телекавярні «Вячэрні Віцебск». З песні вы можете свое жыццё зрабіць яшчэ больш глыбокім, цікавым, яскравым і радасным. Всем добрый вечер, прывітанне Сяржук. Мне здаецца, што выкананне твора гэта лепшае прадстаўленне для любога музычнага гурта, таму прапаную перайсці непасрэдна да размовы. Канешне, сустракайце гурт «Вурый» у нашым эфіры. Гэта Даніла Залескі, Сяржук Доўгушаў і Алесь Ясінскі. Ну, Сяржук, як кіраўнік гурта, адразу пытанне, гурт не ў поўным складзе. Не поўным, яшчэ 3 чалавекі. У нас это контрабас, скрипка, флейта, Ольга Полякова, Анастасія Попова і Эрік Арлоў. Сёння ў такім складзе, да. Ну, пачалі з народнай песні і, звычайна, гэта народныя песні, так? Ну так, у нашым выкананні гучаць, да. Давайте крыху тады пагаворым пра народныя песні. Якую ролю зараз, да, якое месца народная песня займае ў жыцці беларусаў? На сённяшні дзень сітуацыя, конечно, складана. Не такое месца, як раней, можа быць, у нашых продкаў, дзедоў, прадзедоў. Але я кажу, гэта нашы карані. Гэта тое, што дае нам такую інфармацыю, якая нам патрэбна рухацца наперад. І шмат всего можна зразумець, калі зразумееш мову продкаў. Таму трэба цікавіцца, трэба вывучаць, а галоўнае спяваць. Калі мы будзем спяваць, до нас будзе нешта даходзіць. Это інфармацыя, гэты код. Ну, я так разумею, ты просто кажаш пра тое, што як раней месца займала, да, што амаль усё жыццё кожны дзень, да, праходзіў з песні, і ўсе гэтыя абрады і зімовыя, і веснавыя, як у Івана Кірчука там на дысках. І абы калі, якія песні спяваліся, да, не абрадавыя, пазаабрадавыя. А якое ў асабістым жыцці, вось у тваім? Я ведаю, што ты шмат вандруеш, вось такіх фальклорных вандровак. Конечно, да, збіраем фальклор, экспедыцыях, ну і у розных выкананнях, на плытках выдаецца гэта ўсё, потым на канцэртах гучыць у праекце «Вурый», ну і по-рознаму і сольна, і прадстаўляецца. І, конечно, ну, задача это захаваць і неяк расказаць, падаць людзям, познаёміць людзей. Ну, вось хочу зараз запытацца у Данілы і у Алеся, вы настолькі ж апантаныя народныя песні, як Сяржук? Ці просто гэта магчымасць рэалізаваць сябе як музыку, і гэта не адзіны праект, дзе вы задзейнічаны? Ну, в моем случае это не единственный проект, в котором я играю. И я вот когда пришел в Вурый, я еще не совсем понимал, на самом деле, куда я попал. Я сначала, ну, народные песни. Начал играть как бы как музыку, а потом я начинал потихонечку проникаться белорусской культурой. И когда мне Сергей показал один раз записи, как они ездили, то есть когда бабульки поют,
я послушал, подумал о том, насколько это корни, откуда еще идут. И вот с того момента я начал больше задумываться о том, что это белорусская культура, и скорее делать больше музыку белорусскую, чем просто музыку. Алесь. Ну, у маім выпадку я адразу скажу, я не так апантаны беларускай вось гэтай фальклорнай ідэі, як Сяржук, але гэта заўсёды мяне цікавіла. Заўсёды адчуваў вялікую глыбінную сувязь з беларускай народнай песняй. І я вельмі ўдзячны Сяржуку за тое, што магу з гэтым праектам, з вураем вельмі шчыльна сутыкацца з песняй. Кранацца, сутыкацца, спрабаваць штосьці рабіць, эксперыментаваць. Хачу яшчэ заўважыць вось да мінулага пытання наконт сітуацыі з беларускай песняй. У прынцыпе, я бы крыху паспрачаўся з Сяржуком, сказаўшы, што у нас даволі пазітыўна ўсё гэта у параўнанні з шэрагам еўрапейскіх краінаў, дзе, у прынцыпе, архаічнасць, даследаванне архаічнасці песняў не так шырока распаўсюджана сярод людзей. У нас ёсць студэнцкія таварыствы, моладзевыя аб'яднанні, якія ездзяць у экспедыцыі, збіраюць гэтай песні. У шэрагу заходніх краінаў гэта ўвогуле немагчыма. Таму што няма людзей, якія ў вёсках спяваюць гэта аўтэнтычна. Носьбітаў не засталося. Носьбітаў не засталося. Колькі разоў я ўжо бачыў у інтэрнэце, вураю даставалася: а што ж вы перайначваеце гэтыя народныя песні? Гэта ж такі скарб. А вы вось тут штосьці зрабілі з мелодыяй незразумелае. Таксама гэта людзі зайздросцяць. Зайздросцяць, але я гэта ўспрымаю вельмі пазітыўна. Таму што проста калі гэта ёсць, калі людзі з гэтага пункту гледжання архаічнасці разглядаюць вось тое, што мы робім, гэта класна. Таму што я кажу, ось там, там за мяжой гэтага няма. Там людзі вось з фальклорам граюцца як заўгодна, але вось такі архаічнай глыбіннай менавіта гэтага вельмі мала. А не здаецца ли вам, што фолк-музыка яна больш цікавіць людзей, якія слухаюць яе на фестывалях, аднак у штодзённым жыцці яна можа не столь папулярна, як поп-музыка, напрыклад? Ну, во-первых, что тяжко тоже выкрестить. Потом я поспрашаюсь. Ну, что такое фольк, так? По-перше, что засталося от фольку, и, например, для Америки фольк там и кантри-музыка, да, лічится. У нас так само можно назвать такий гурт фольк, такий гурт. Я больше назову это эксперименты. Потому что мы робим эксперименты, и у нас на самом деле синтез. Тут конкретно сказать, что мы играем фольк, это складано. Вот. Можно с большего назвать это world music, этно-музыка. Але, наприклад, нова наша програма, там ввогуле тільки зерня песні, тексти і сама мелодика заховалася, і основна тема. А збольшого вже твор виглядає ніяк самостійно. Це не можна казати, що це фольк ввогуле. Складано вызначыць стыль. Гэта зноў, можа, Іван мае на ўвазе тое, пра што казалі, што архаічныя, калі, да, больш архаічныя такія рэчы. Таму я лічу гэтыя нападкі, што не так, як жа ж можна было чапаць святое, але, мая думка, я думаю, Алесь са мной пагадзіцца таксама, што не шмат людзей захоча ведаць проста гэтую архаіку, але калі яна падаецца ў такой форме, так, і, напрыклад, я магу сказаць, што перапылка і заўжды ёсць у мяне ў маім плейлісце. І я не скажу, што гэта фолкавая такая ўжо там песня, яна проста, рэальны кач. Стала самастойнай, такой песняй. І тут яшчэ трэба памятаць такую рэч, што мы ўсе як прадстаўнікі беларускага народа маем права народную песню кудысьці далей пасоўваць, так? Таму што песня народная, якая гучала, напрыклад, 200 год таму, яна праз 100 год уже гучыць па-іншаму, таму што людзі таксама неяк штосьці сваё ўносяць. Так, гэта вусная народная творчасць. Мы не можам дакладна сказаць, як яна гучала 200 год таму. Таму чаму мы не маем права гэтую народную песню таксама неяк змяніць і нашчадкам пакінуць вось такі варыянт? Маем на гэта права? Калі б мы там нейкую чэшскую песню взялі, вось гэта ўжо пытанне, беларусы, да, ці маюць права? Все равно гэта беларускі гурт, на якой мове не спяваем. Спявалі на афрыканскай, все равно мы прадставлялі беларускую культуру. Конечно. Я так думаю, мы падышлі ўжо да тэмы спеўнага схода, так? Вось спеўны сход, Сяржук, ты адзін з арганізатараў гэтага ўсяго. Ну, можна казаць, кіраўнік, мастацкі кіраўнік. Алексей Чубат таксама мой сябра, мы разам з ім распачалі сход, уже як год існуе сход, і мэта, задача навучыць, пазнаёміць беларусаў з іх песнямі. Розныя тэмы, застольныя песні, абрядавыя, пазаабрядавыя, песня там 19-18 годзе, таму што па сённяшні дзень полацкі шытак, я ведаю, вы ўжо закранулі, так? І збольшага гэта сацыяльны праект.
туды можа прыйсці хто заўгодна і збольшага прыходзіць тых, хто не ўмеюць спяваць і ніколі Але можа вельмі жыць не хочацца. Хочется тут просто сам момент такі магічны далучыцца, і калі спявае там 100-200 чалавек, ну кажу, гэта магія. А патлумачце, дзе праходзіць гэты сход, я разумею, толькі ў сталіцы? Учора праходзіў сход на курсах мова на нова у Віцебску. Так, Это не першы раз. уже трэці. Не першы, так. Мы праводзілі яшчэ так улетку недавно было так само. Так, вось пра гэта можна пагаварыць больш падрабязна. На дзень горада ў Віцебску, так, 26 чэрвеня, упершыню такі вось масавы быў зладжаны спеўны сход. Якія ўражанні? Добра, то, што адбываецца на прыродзе, вось на вуліцы, на двары, ну, гэта лепш. Людзі стоячы спяваюць, можна там хадзіць, там што заўгодна спяваць. І калі ў памяшканні, вельмі адрозніваецца. І тыя сходы, які праводзіліся на фестывалях, яны куды цікавей. Я бачу, ты рабіў спеўныя сходы і ў батанічным садзе ў Мінску, і каля музея хадзілі з песнямі ў Мінску. Так, да пытання, што збольшага так у Мінску праводзяцца сходы, і раз на месяц. Бліжэйшы зараз адбудзецца у нас 13 лістапада. Нашы госці Ірына Катвіцкая, Алексей Варсоба. Там кожны раз у нас запрашаюцца розныя госці, ад якіх таксама ідзе майстар-клас. Быў з палацам Олег Хоменко. Так. І розныя тэмы, розныя госці, каб было цікавей. І што прыходзяць людзі, якія не маюць музычнай адукацыі, ні музычнага слуха. І як гэта ўсё адбываецца? Але калі спявае натоўп, і гэта аб'ядноўвае народ, та сама песня, гук, тады ўсе забываюць на тое, што мы не ўмеем спяваць яшчэ, што ўсе далучаюцца. На тых, хто прыходзіць паглядзець, просто мы не ўмеем спяваць, мы так збоку пастаім, але все роўна пачынаюць спяваць. Нешта мурлакатаць, но все роўна спяваецца. Ну, давайте мы зараз крыху перарвемся, да, той, што ў сталіцы адбываецца спеўны сход, мы ўжо ведаем. Я думаю, што большая колькасць людзей у нас городе таксама гэта ведае. Але давайте пазнаёмімся з мерапрыемствамі і афішай нашага горада. Наш интеллектуальный партнер – любимая газета «Видбичи». В кинотеатре «Мир» пройдет показ мультфильма «Монстры на каникулах 2». Граф Дракула выдает свою очаровательную единственную дочь замуж за простого парня из мира людей. И у молодой смешанной пары рождается сын. Станет ли этот ребенок вампиром, как хочет его сверхъестественный дедушка? Или человеческая сторона возьмет верх? Начало сеансов в 11:00, 12:50, 14:40 и 19:10. Культурно-исторический комплекс «Золотое кольцо Витебская Двина» приглашает на выставку Дмитрия Зайцева «Еще немного солнца». Посетители смогут оценить экспозицию декоративных панно и интерьерных композиций, которые представят бересту как материал не только прикладного, но и изобразительного искусства. Начало 10:00. В Витебском краеведческом музее проходит выставка «War Story by. Поколение мира о войне и мире». Это разговор о войне, искренний и честный, основанный на персональных историях и свидетельствах. В нем будут озвучены мнения как переживших эту катастрофу 20 века, так и тех, кого мы называем детьми мира, не знавших войны, но живущих в ореоле ее памяти. Арт-пространство Толстого 7 представляет персональную выставку экспериментальной живописи витебской художницы Валентины Ляхович в жанре трэш-культура. В этом году художница отметила свой 70-летний юбилей экспозицией ассоциативных художественных и скульптурных инсталляций, созданных из самых неожиданных материалов – от проволоки до пенопласта. Кинотеатр «Дом кино» представляет криминальную драму «Черная месса». Картина расскажет об Уайте Булджере, знаменитом бостонском гангстере, 16 лет находившемся в бегах и арестованном в июне 2011 года. Булджер, которому уже за 80, обвинялся в рэкете, был замешан в 19 убийствах и в то же время работал информатором на ФБР. Чтобы не попасть за решетку, он исчез в 1995 году и 16 лет успешно скрывался от правосудия. Начало сеансов в 16:00 и 21:10. Наш интеллектуальный партнер – любимая газета «Видбичи». Вяртаемся да спеўнага схода. Калі параўноўваць ўсё ж такі віцебскую публіку, да, скажем, ну, правінцыяльны горад і сталіцу,
то ёсць адрозненні ў наведвальніках, ну, зразумела, катэгорыі, што не маюць і слыху, і музычнай адукацыі, ці ёсць нейкія... Я вельмі люблю Віцебск і публіку, і, в принципе, такіх адрозненняў я не заўважыў. І шмат моладзі прыходзіць. В принципе, збольшага аднолькавыя людзі. Усе беларусы трошкі саромяцца. Што заўважаю, то спачатку не так вот саромяцца пачаць спяваць. Калі ўсе спяваюць, тады будуць людзі спяваць. Калі все маўчаць, то ніхто не будзе. Ну, вось гэта заўважна, так, калі ёсць людзі такія, ну, вельмі сціплыя, і яны спачатку усміхаюцца, нешта ў тэксты глядзяць, але калі ўжо там навакол глядзяць, што ўсе спяваюць, можна самому. Але ж вось як гэты страх пераадолець? Ёсць нейкія... Я думаю, пачаць, все не баяцца. Все боятся вот з музычных школ, калі ім казалі, у тебя няма слыху, і ўвогуле ідзі куды-небудзь на завод працуй. І ўсе такія траблы з дзяцінства, з музычных школ, калі людзі пачынаюць заціскацца там. А калі тут все спяваюць, і ад такіх да такіх, то ўжо чаго баяцца. Паспрабаваць і все. Тебе ніхто не пачуе, быць сабе. Але гэта стварае агульны гук. Вось, аб'ёмны агульны гук. І вось калі хор спявае гэтыя песні, што вы робіце далей? Вы записываеце гэта на аўдыо, на відэо? Не, навошта записывать? Па-першае, што задача, каб пазнаёміць людзей, каб сход пайшоў далей у народ. Напрыклад, уже ёсць, у Менску ёсць, бывае, што ў кавярні тыя, што хадзілі на сход, яны могуць заспяваць некалькі песень. Збіраецца там, пад'елі пірагоў якіх і заспявалі якую-нибудь песню. А калі вось адбываліся спеўныя сходы ў батанічным садзе, ці калі вакол ратушы вы хадзілі, далучаліся людзі, якія пра гэта не ведалі, што ён будзе, да, там, ну, хто мэтанакіраваны ішоў, а звычайныя мінакі? Збольшага, в прынцыпе, на сход прыходзіць палова, ну дакладна палова тых, хто ўпершыню. Вось прыходзіць нейкі новы сход, побачылі, прыйшлі. І калі у батанічным, напрыклад, таксама ідуць пары, там ім тэксты раздалі, яны цікавяцца, да, што за тэкст, потым на памяць можна сабе забраць. І ў будучыні, думаю, мы зробім спеўнічкі, як павінна быць, калі кожны можа узгадаць песні, паглядзець, будуць ноткі пазначаныя, і можна узгадаць любую песню, там застольная, какая-нибудь калядная. Ну, ноткі гэта ўжо для тых, хто мае адукацыю. Ну, не абавязкова, напрыклад, не памятаеш матыў, да? Можна, канешне, зайсці на нашу старонку, там паслухаць, як все спяваць, але, напрыклад, хочаш ты дома заспяваць, і там дачка ці там сын хтосьці грае на фортэпіяна, да, ці на скрыпцы, кажа, ну-ка, сын, заіграй гэту мелодыю. Ён наіграў, узгадаў мелодыю, можна заспяваць. Ну, вось на адной з вашых старонак я прачытаў, што ўсё пачынаецца з нейкай размінкі, распеўкі, так? Ну, так, Хто гэтым займаецца? Я займаюся, і як музычны любы інструмент трэба настроіць. Перад тым, як людзі прыйшлі, таму што ўсе збаламучаны, такі ўсе... Тут трэба аб'яднаць людзей гукам. І такі лёгкі практыкаванні, таму што, ну, складана пачынаць нешта такое. Яны вельмі цікавыя і вясёлыя, таму што я наведаў, як гэтыя сходы. Там і гукі, і выслапіўшы язык, як сабачкі. І ўсе паўтараюць. Так, паўтараюць, да. І радуюцца, як дзеці. Радуюцца, як дзеці падчас гэтых практыкаванняў. Ну, гульня, збольшага гульня, конечно, распеўкі павінны быць. А на якой падставе, Сяржук, фарміруецца рэпертуар? І вось, ну, напрыклад, вось наступныя заняткі 13 лістапада, так? Чым ты кіруешся, калі абіраеш тэксты наступных песень? Ну, бярэм розныя тэмы. Напрыклад, гэта будзе больш на восеньскі тэмы накіравана. Будуць прадстаўлены восеньскія песні павучыць. А таксама госці рыхтуюць. Напрыклад, будуць некалькі песень ад Ірэны Катвіцкай. Яна правядзе таксама свой майстар-клас. І вось кожны госць падбірае тыя песні, з якімі ён працуе, які ён ведае. Вось, каб гэта было. Напрыклад, быў у нас полацкі шытак, бралі некалькі песень з полацкага шытку. Застольны спевны сход, застольныя песні. Вось так. Якія песні больш, скажем так, попытам карыстаюцца? Якія з іх ужо сталі амаль, скажем, такімі папсовымі, што пайшлі ў народ? Мы, конечно, і вурыйскія песні туды спачатку уводзілі. Яны былі папулярныя. Ну, ёсць тут вылетай перапылка і спявае народ, і павінен спяваць народ і ведаць. Шось у лесе гукае. А далей вот застольная песня пайшла ў народ, «Расарос просіла, жонка мужа просіла». Все спяваюць там, так, і дзяўчаты, і хлопцы, такая спевна. Народныя, самыя такі народныя нашы песні, якія простыя у выкананні, яны ідуць у народ, і людзі іх спяваюць з задавальненнем. Ну, я думаю, што, Іван, ты ж наведаеш яшчэ спеўны сход. Ну, канешне, у мяне нават ужо няма выбару. Зацікавілі, зараз трэба наведаць. Я зараз хачу звярнуцца да Алеся, таму што ён у нас не толькі ўдзельнік гурта «Вурай», але ж і такога вельмі унікальнага гурта, як Unlimited Trio. Дзякуй за такі эпітэт.
Ну, таму што, скажем, гітара, альт і баян гэта не звычайны склад для гурта. Ну, хацелася б так лічыць, па шчырасці, калі мы гэты гурт асноўвалі ў 2008 годзе, мы так лічылі. Але зараз у гэтым свеце чаго толькі не прыдумаюць, якія толькі розныя камбінацыі не зробяць. Канешне, гэта не класічны там рок-гурт, дзве гітары, бас-барабаны, ці не фортэпіяна, кантрабас, вакал. Таму як бы нейкая прэтэнзія на арыгінальнасць складу ёсць, але тут трэба гэту арыгінальнасць склада дапаўняць арыгінальнасцю зместу і нейкай глыбінёй і цікавасцю зместу. Ну вось, назва Unlimited, так, неабмежаваная. Неабмежаваная назва, як я кажу, яна і в прынцыпе зразумелая дастаткова, так, што без абмежаванняў, але і назва яшчэ гэта і абавязвае. Напрыклад, для мяне, як слухача, калі такі гурт Unlimited не абмежаваны, то ёсць такія думкі, што наступны альбом, які, напрыклад, выйдзе, ён будзе нечым адрознівацца і пашырацца ў сваіх межах, то бок межы пасоўваюцца. Мы хутчэй за ўсё, калі пачыналі граць, шукалі назву для калектыва, думалі пра тое, што мы навучаныя як класічныя музыкі усе, вось і гітарыст Мікіта Крэйн, і альтыст Ілля Чарнаклінаў, але натхняліся і слухалі музыку па большасці не класічную. Рок-музыка, джаз, поп-музыка, этна, фольк, эмбіент, розныя стылі, розныя накірункі. І хацелі гэта ўсё звязаць у нейкі такі адзіны сінтэтычны, ну, як бы сінтэзаваць, у адзіны вузел звязаць, каб можна было знайсці розныя элементы рознай музыкі, каб мы маглі як бы паўжываць, калі вось ёсць нейкая думка, нейкая эмоцыя, каб мы маглі выразіць рознымі сродкамі музычнай мовы. Гэта хутчэй за ўсё так. З гэтага пункту гледжання мы называліся Unlimited. Канешне, не хочацца думаць пра абавязкі, каб там наступны альбом быў там зусім іншы. Хочацца думаць пра тое, што цікава слухачу, таму што, напрыклад, наш першы альбом, які быў выдадзены ў 2011 годзе у Францыі, ён такі як бы больш разнастайны па стылю, там ёсць лірычныя кампазіцыі, ёсць такія трагічныя кампазіцыі. Зараз другі альбом, які вось мы выдалі літаральна на мінулым тыдні, у Менску была прэзентацыя пасля Упінскую Жодзіна. Гэты альбом, ён такі ўжо больш суцэльны па нейкай мове, ён больш драйвовы, больш энергічны, больш такі моладзевы. Вось. Што будзе далей, мы не ведаем. Хацелі б эксперыментаваць з электронным гукам, і з нейкімі прымочкамі, але гэта пакуль што абмяркоўваецца, і пабачым, што будзе далей. Ну, добра. Я думаю, што грэшная справа, калі музыкі сядзяць і не граюць, да? Таму мы вельмі папросім вас яшчэ разок для нас што-небудзь заіграць. Якая будзе наступная песня, Сяржук? Ну, вось такі настрой, думаю, лірычная хочацца заіграць. Песня з нашага альбому «Раёк». Так і называецца песня «Раёк». Гэта летняя абрядовая песня. Ну, распавядаць не буду, пра што вельмі доўга. Усё будзе зразумела. Хочется вот этим настроем поделиться. Ходи в райок, ходи в райок по усім полі,
Збирав райок, збирав райок по жемениці, по жемениці, по жемениці да снапочку. Ходив райок, ходив райок по синему полю. Мае сады саджоныя, мае двары раджоныя, мае сады, мае двары часовыя, мае сады, мае двары часовыя, мае сады саджоныя, мае сады, мае двары часовыя, мае сады саджоныя, мае двары, мае сады, мае двары. Ходи, райок, ходи, райок, ходи, райок, у наш дворок. Ходи, райок, у наш дворок. Раю, раю. Дякуй. Вельмі круто, сапраўды. Аднак, прабачце мяне, я павінен запытацца, вось не хавайце вось гэтую прыладу, калі ласка. Справа ў тым, што яна мне нагадвае нейкія гіганцкія... Гэта акарына. Мне нагадвае нейкі гіганцкі рыбацкі воблер такі, якім карыстуюцца рыбакі. Таксама цікавы, да. Так, у Сяржука просто такі чароўная скрыня з інструментамі. Калі ласка, я думаю, нашым тэлегледачам будзе вельмі цікава пазнаёміцца з такімі, зноў-такі унікальнымі, я думаю, Хто інструментамі. прыдумаў, хто зрабіў, што? Ёсць такі цікавы дзядзечка, у нас жыве на Беларусі, мястэчка Адельск, Падгародні, майстар, сапраўдны майстар, робіць драўляныя музычныя інструменты. Вось, і менавіта такія акарыны. Я кажу, такую даю назву акарына рыба. Вось, ніхто такі не робіць. Дзіўна, што яна драўляная, а ў асноўным гліняная ідуць, а вось ён робіць такія там розных памераў, такіх да такіх. І маё знаёмства адбылося з ім, і я ўсё ж такі выпрасіў, каб ён зрабіў мне гэты інструмент. Мар'ян Антонович аўтарская работа адмыслова для... Так, ён робіць, да, такі ёсць майстар. Я думаю, яго ўжо чулі, і нават зараз лазяць экспедыцыі да яго ў госці. А як ты навучыўся граць на ёй? Гэта падобна да флейты, дудкі? Спачатку, канешне, да. Яна з'явілася, і я паціху пачаў ўжо да яе там прыстасоўвацца. Не складана, адчуваецца гук. І драўляныя інструменты, мае інструменты, вельмі люблю на іх граць. Ну, покажи нам что-нибудь яшчэ. У тебе ёсць там шмат, як я кажу, дуделак, сапелак. Ну вось, таксама ён рабіў, Мар'ян Антонович, парныя дудачкі. Вось яна адна з іх мінорная. Гэта беларускія ці гэта, скажем, такі пашыраны інструмент? Ну, збольшага нават у беларусаў сустракаліся, да, вельмі распаўсюджаны былі парныя дудкі. Яны крыху інакш выглядалі, гэта больш аўтарскі такі варыянт, але, я кажу, самае галоўнае гук.
як яны не выглядаюць, павінны гучаць. У гэтых інструментаў ёсць прырода і гук. Ён самы ты чалавек настолькі ты адчувае глыбіну, што... Ну, гэты інструмент для дваіх, так? Можна дуть. Не. Гэта, ну, Іван. Можаш паспрабаваць падысці. Як-небудзь потым, не ў Магу эфіры. найграць, паказаць, як яно гучыць. Калі ласка, таму што мы яшчэ не чулі. Вось такая. Ёсць мажорная такая парная дудка, таксама трошку з бубоном. Яшчэ больш. Гук іншы. Вось як. Вернемся да спеўнага сходу, ўсё ж такі вельмі цікавая для мяне рэч. І мы вось уже з табой размаўлялі неяк, і на спеўных сходах ты пра гэта кажаш, што шматлікая колькасць людзей, ну, у прыватнасці беларусаў, лічыць, што беларускія народныя песні, яны амаль што ўсе, яны сумныя, жалобныя і такі, ну, толькі легчы ды памерчыя, да? Развенчай, калі ласка, пачнем з іншого боку. Беларускі варыянт дудачкі, да, рабіў мне такі, ёсць Саша з Ліды. 6 дзірачак, ось такі варыянт нашай дудачкі. Як вы думаеце, она не мінорная? Ой, што такі, да, сумная. Она мажорная дудачка. Да, то бок самі інструменты, канешне, было вельмі зашмат у нас жалобных песен, да, там аплаквалі свае долі, але калі браць абрадавыя песні нашы, такія спрадвечныя, это, ну, можа быць, на сённяшні дзень гэта не зразумець, але гэта песні больш магічныя, больш філасофскія, накіраваны на ўнутраны свет. Вось. І яны, канешне, у міноры, да, мінорны лад, але яны не спяваюцца, каб аплакаць штосьці. Бываюць глашэнні песні, але вось розныя песні восеньскія, веснавыя, яны несуць нейкі сэнс. Несуць нейкі сэнс, як іх трэба падаваць. І увогуле такого тэрміну, як сумная, вясёлая песня, гэта ўжо прыдумалі, я не ведаю, які час. Калі трэба вось неяк так уладкаваць, да, то вот на сцэну все весёлае, нешта парадак. Некая хвароба такая, да, весёлая песня, да, хочется весёлай. Ну, для бабулек, напрыклад, якая-нибудь глыбінная песня, да, восеньская, она будзе параўноцца з вясёлай песняй, тому што яна такая, ну, можна казаць, ну, вельмі такая сур'ёзная і сакральная песня. І самі тэрміны гэты губляюцца, весёлая, сумная. Таму ж, ну, праблема ў тым, што спяваюць іх сумна, вось, калі, напрыклад, бяруць песню, яшчэ спяваюць так сумна, да, і хочацца неяк такі натуралізм на сцэну вынесці, да, тут я плачу, як мне цяжка. Не, нават самыя такія павольныя, самыя меладычныя песні, яны ж самыя прыгожыя. Вось на сённяшні дзень я хочу, канешне, спеўнымі сходамі дабіцца таго, каб людзі і за мяжой, калі прыязджаем мы, напрыклад, давай мы узгадвалі песні, да, давай мы працягнем гэту тэму, просто мы, каб не быць толькі говорить про спеўны сход. У нас ёсць сюжэт, як адбываюцца спеўныя сходы, таму давай спачатку мы яго паглядзім разам, а потым будзем працягваць размову. Згодны? Калі ласка, сюжэт, як адбываецца спеўны сход. Щось у лесе гукає, щось у лесе гукає, соловейко співає, соловейко співає. Щось у лесі гукає, щось у лесі гукає, соловейко співає, соловейко Соловейко співає, соловейко співає, Василько не шукає, Василько не шукає. соловейко.
Вось так адбываюцца спеўныя сходы, а мы працягваем пра гэтае цудоўнае мерапрыемства і такую культурную падзею ў нашым жыцці з яго заснавальнікам Сяржуком Доўгашавым. Дык вось, вяртаемся да спеўнага сходу і за мяжой. Ну так, такі досвед, што калі беларусы сустракаюцца за мяжой і вырашаюць нешта заспяваць, што яны спяваюць? Яны спяваюць Купалінку. Купалінку. І наша задача, каб нашы беларусы ведалі не толькі гэту песню, да таго, што все роўна спяваюць все такія душэўныя лірычныя песні. Нашы там «Ой, рэчанька, рэчанька», ніхто не спявае вясёлыя, да, такая кажуць, да, там. Але все патрабуюць для сцэны, да. Таму што душа народа больш раскрываецца праз гэту лірыку, праз вось эту глыбіню. А можа, таму што ніхто не ведае тэкстаў? Ну, і з гэта таксама збольшую, што да, што пачулі. Купалінку ведаюць усе, да. Ну, можа. А няма такой думкі зрабіць нейкую школу, да, у якой бы ты выкладаў. Прыязджалі б людзі з рэгіёнаў, напрыклад, і кажуць, я хачу выкладаць, вось, ну, быць вядоўцам спеўнага сходу там у сябе ў рэгіёнах, напрыклад, там не толькі ў Віцебску, там у Паставах, да, ці там Івянец, ну, розныя куткі Беларусі, каб, скажам, яны прыязджалі да цябе як на семінар такі практычны, ты б іх вось адукацыю такую зрабіў, навучыў гэтым практыкаваннем ты, што сам робіш на занятках, і потым пайшлі яны ў свет, як тыя апосталы. Не, да я думаю, гэта, можна сказаць, і самая такая галоўная задача, каб разышлося па рэгіёнах, да, чтобы вось стварыць сетку. Так, думаем пра гэта, да, і вось тебе, Сяржук, хочу навучыць, каб ты ў Віцебску праводзіў. Трэба асцярожна, сетку, секту, адналітар, не памыліцца. Так, таму што некаторыя людзі так, калі бачаць, як ідуць, да, і хорам спяваюць, кажуць, о, не, гэта ж нейкая секта, слухайце. Таму это не складана, кажу, галоўна, каб была зацікаўленасць, людзі і все. Хто зможа добра арганізаваць і сабраць людзей і пачаць. Потым все ж проста тэксты і па тэкстах, маленечкія распевачкі. Ну скажы, зацікаўленасць вось ёсць з рэгіёнаў? Ёсць, да, мы ж праводзілі не раз. Ну, у мяне ёсць, так. Але такіх людзей пакуль што, ну, можна праводзіць, напрыклад, ёсць розныя гурты ў рэгіёнах, якія там спяваюць песні архаічныя нават. І яны могуць свае праводзіць майстар-класы па спеву, занятках. Там у кожным горадзе, у Гомелі, у Полацку ёсць такія калектывы, гурты, дзе можна там рабіць. Я думаю, будзе, у будучыні это ўсё будзе. Толькі калі. Ну, я думаю, што ўсё трымаецца, Іван таксама вось вельмі зацікавіўся ўжо. Так. Так. Вельмі. Яшчэ зусім нядаўна з'явілася песня, зусім незвычайная для цябе, так? Ты выступіў ёй такі брутальны рок-выканаўца. І зараз я гляджу вельмі шмат пытанняў у соцсетках, да, у інтэрнэце ўвогуле, ці будзе працяг. Ці пачуем мы нешта цябе не толькі ўжо такім, ну, звычайным амплуа, да, як фолк-выканаўца, там, арганізатар, вядоўцы спеўнага сходу, але ж і як такі брутальны мэн, які можа пад гітару. Ну, збольшага гэта песня настрою. Мы сабраліся ў Магілёве, з маім сябрамі сустрэліся з Ігорем, і, ну, быў такі настрой, так, і захацелось неяк перадаць. Хуценька запісалі і вось падалі эту песню. Але не думалі пра то, як гэта далей на канцэрт, там, выходзіць, там, такі рок-праект новы. І я думаю, ёсць у мяне песні на вершы нашых паэтаў, класікаў, і калі будзе зноў настрой і час, я тады яшчэ штосьці зраблю. Ну, збольшага пакуль што плануецца записывацца неяк так. Ну, я думаю, што для папулярнасці гэта вельмі добра, калі ўсе прызвычаіліся да такога добрага, да, такого усмешлівага хлопца Сяржука, а тут ён і ўсе. А ў фальклорных нават творах няма месца брутальнасці гэтай? Што заўгодна. Я кажу, там у нашым фальклоры можна знайсці ўсё, так. Там ёсць усё. Купалінку, урок абработцы. Ну, вот гэта урок апрацоўцы, я думаю, Купалінку ўжо было, гэта ўжо учорашні дзень. У тэкстах можна там знайсці. Так, а я, Сяржук, выбачай, я хачу яшчэ і да Алесі зноў звярнуцца. Мне проста пашчасціла пачуць кампазіцыю сольным яго выкананні, якая называецца «Глыбіня». І яна вельмі мяне ўразіла. Я думаю, нашым тэлегледачам таксама будзе вельмі цікава пачуць яе, і потым мы працягнем яшчэ размову. Глыбіні называецца. А, «Глыбіні».
Нават гатовы саундтрэк для нейкага беларускага трылера. Ну, ці камедыі, таму што ў Беларусі розныя камедыі бываюць. Ну, для мяне, напрыклад, калі я першы раз пачуў, для мяне гэта вельмі экспрэсіўная кампазіцыя і адчуваеш нейкі палёт ці ўглыб, ці наверх, ну, гэта кожнаму сваё, я так думаю. І, Алесь, ты казаў, што гэта натхніла радзіма. Ну, так. Скажам адразу нашим тэлегледачам, што Алесь большую частку зараз праводзіць з астатнімі музыкамі ў Празе, ў Чэхіі, так? Так. І што на напісанне, на стварэнне гэтай кампазіцыі натхніла радзіма. Вось як адчуваеш сувязь, калі большасць ўсё ж такі, ну, знаходзішся ў Празе, але... Сумую, конечно ж, потому что тут карані, тут сябры, тут музыкі, тут публіка іншая, прырода іншая, людзі іншыя, і мяне гэта больш кранае, больш чапляе, больш глыбокія стасункі, больш глыбінныя сувязі. Вось, таму, канешне, ёсць такі сентымент, застаецца заўсёды. Але мне таксама падабаецца адчуванне таго, што больш як бы шырокія дзверы адчыненыя. Што можна глядзець розныя краіны, ездзіць з рознымі праектамі ў Чэхіі, па-за Чэхіяй, па Еўропе, гастраляваць, набірацца досведу і пасля гэты досвед нейкім чынам аплікаваць тут ужо непасрэдна, на радзіме. Вось, гэта вельмі узбагачвае. Таму раю выязджаць кудысьці, хаця б на нейкі час. І самае цікавае, што пачаў адчуваць вось гэтую сувязь і любіць радзіму больш пасля таго, як з'ехаў. Дык што, гэта нейкі крызіс, можа, які параджае гэтыя матывы? Гэта не крызіс. Не? Гэта натхненне. А наадварот. Так, наадварот, але у нас час абмежаваны, на жаль, мы крыху працягнем размову, і пасля такой экспрэсіўнай кампазіцыі, так глыбокай, хочацца яшчэ такого супрацьпастаўлення што-небудзь вясёлага, а для гэтага у нас ёсць Александр Карэнман са сваёй рубрыкай «Патрап у тэлек». Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Ну что ж, друзья, открывается новая глава нашей замечательной книги под названием «Попади в телек». Хотя глав у нас очень много, и каждая рубрика, она уже стала какой-то замечательной, красивой страничкой в истории нашего вечернего замечательного Витебска. И мне, как ведущему, хотелось бы сегодня придумать какую-то адекватную концовку этому началу и сказать, что мы начинаем. Поехали. Здравствуйте, как зовут вас? Валера. Валера, очень приятно. Валер, ну расскажите, чем занимаетесь? Ну, вообще люблю футбол. Женщин. Не, женщин это женщина. Не, люблю футбол вообще. Ходите на стадион? Ну, раньше играл из-за предприятия играл, и то, ну... А сейчас? Ну, сейчас оттуда уволился уже, там другие люди. Ну, а какой ваш любимый футбольный клуб? Футбольный клуб, честно, МЮ. Манчестер Юнайтед, да? Ну, сейчас в последнее время он... Английская лига. Да, сейчас в последнее время у него похуже, да, результаты стали? Не, что-то сейчас он совсем ослаб. Ну, сегодня я предлагаю вам попасть в телек, передать кому-нибудь привет своим, может, знакомым, друзьям, коллегам.
Хорош. Давайте пятерочку. Привет передаю Олежке такому вот, Тхорев его фамилия. Передаю своим сыну, жене, бывшей, правда, но. Ну вот всем, кто меня знает, всем привет. Как тебя зовут? Меня зовут Даниэл. Даниэл, давай пожму руку. Ух, какая сильная рука у Даниэла. Тяжелая? Дай проверю. Очень тяжелая рука. Даниэл, ты учишься в школе? Да. Где? В 8 классе я учусь в Москве. В Москве, да? Что за школа? Лицей номер 1533. Ну, вообще в Москве очень много школ, да? Ты знаешь, сколько всего школ в Москве? Точно я не знаю. Не знаешь, да? Ну, не поедешь в Москву, узнаешь, приедешь сюда и доложишь. Хорошо? Все, езжай. Езжай, Даниэл. Ну, как вообще тебе Витебск? Ну, очень красивый город. Понравился? Да, мне здесь нравится. А какими ты сюда судьбами приехал? Ну, просто посмотреть на город. С родителями? Нет, мы здесь почти всем классом приехали посмотреть на Витебск. В Беларусь на экскурсию, да? Да. Ну, а вас куда-то уже водили? Да, нас водили в многие места, мы гуляли здесь. Ясно. Ну, Даниэл, сегодня мы попадаем с тобой в Витебское телевидение. Ты можешь сделать все, что угодно. Ты можешь передать привет друзьям. Можешь рассказать что-то интересное, кого-то поздравить, спеть, танцевать. Все, что захочешь. Я тебе просто отдам микрофон, но чтобы туда попасть, нужно попасть в одну из наших мишеней. У нас есть ворота, есть такой тир, стреляем из лука, и есть баскетбольное кольцо. Что выбираешь? Ворота. Ой, молодец, давай. Красавец. Я хочу передать привет моим родителям. Привет. Вместе в телек попадать, в Марко-Сити. Приходите. Как зовут? Дима. Вика. Дима и Вика. Ну, Димон, давай руку пожму. Ой, какая рука. Виктория, давай пятерочку. Ой, молодцы. Вы со школы? Да. Да, к бабушке едем. Ой, молодцы. А бабушка вас накормит блинами? Ну да. Ты любишь бабушкины блины? Да. Какие у нее? Большие блины? Да. Покажи, какие большие. Вот такие. О, сам захотел к твоей бабушке. Скажи, пожалуйста, а вы в каком классе учитесь? В 5-м. А ты? 2-м. Ну, вы братик и сестричка? Вот так похожи, вообще такие молодцы. Ну, вы дружите, да? Да. Сестричку не обижаешь? Нет. А будешь защищать ее, если кто-то будет обижать? Да. А ты его защищаешь? Да. Уже обижают в школе кто-нибудь? Нет. Ну, давайте для того, чтобы попасть в телек, попадем в одну из наших мишеней. Смотрите, у нас есть ворота, у нас есть баскетбольное кольцо и тир. Что выбираешь? Я ворота. Ворота, а ты? Тоже ворота. Ворота. Ну, давайте. Давайте, ребята, вот отсюда ваша задача. Давай начнем с тебя, ты как мужчина. Первый, попади вот в те ворота. Давай, гол. Слушай, ты вот прям хочешь красиво попасть, а ты попробуй чуть-чуть легче. Молодец, ты забил гол. Идем теперь ты. Давай, вот отсюда, вот те ворота. А давай мы с тобой попробуем вот так вот. Вот этим мячом, вот в это колечко, вот отсюда. Нет, так поближе. Ой. Попытка номер 2. Молодец, давай, ты попала в телек. Пока ребята попадали у нас в ворота, у нас появилась еще одна участница. Ты тоже их подружка, сестричка, да, или как? Как зовут? Маша. Маш, ну они уже попали в телек, но ты вместе с ними передашь привет? Да. Давай. Я передаю привет бабушке. Помаши ручкой. Молодец. А ты будешь кому-нибудь привет передавать? Да. Все школы, кто учится, я всем передаю привет. И бабушке. И помахай камеру ручкой. Молодец. И теперь ты? Я хочу передать привет своей сестре Кристине, которая в Новополоцке. Кристина, привет! Друзья мои, если вы будете продолжать смотреть рубрику «Попади в телек», то она будет вообще бесконечной. Поэтому дайте нам отдохнуть. Прикройте глазки. Вот так, молодцы. Мы заканчиваем. Пока. Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Ну, вось такі радасны, канешне, настрой нам дорыць і дорыць кожны вечерні Віцебск Александр Каренман. Але мы звяртаемся зноў да нашых гасцей, і часу у нас ужо не так шмат, хацелася б больш і больш. Як звычайна, якія творчыя планы, такі анонс вашай дзейнасці? Можа лепш не казаць, таму што не здзейсняцца, але вось бліжэйшыя будуць выступы па Беларусі, потым мы будзем прэзентаваць наш EP-альбом, які ўжо запісалі, вось ён выйдзе.
і будзе святкавацца наш юбілей 5 год гурту Вурай. У снежні вырашаецца дата 22 ці 23 ў Мінску з прэзентацыяй альбома, будуць госці і вялікі канцэрт. Ну гэта будзе містэрыя нейкая. Не, будзе просто такі збольшага, я б хацеў, каб это адбыўся сяброўскі канцэрт, дзе мы будзем выконваць розныя кампазіцыі. Ну то бок там можа яшчэ і нейкія іншыя гурты прыйдуць, да, такія? Мы супрацоўнічаем, цікавы эксперымент адбыўся з гуртом Чаревата, і б хацелася таксама запрасіць такія рэміксы з гуртом Вурай. А потым, я думаю, поедем таксама ў Чэхію да Сашы ў госці, і там дадзім канцэрты. І ў Польшы плануецца некалькі канцэртаў. І калядная праграма ў нас рыхтуецца, таксама будзем прэзентаваць. І калі паспеем, на каляды выдадзім самым міні-альбомам. Добра. Алесь, што ў Unlimited Trio? Заўтра Unlimited Trio грае апошні свой выступ у Беларусі. Мы граем на адкрыцці фестываля, кінафестываль «Лістапад» у Менску. Пасля я начным цягніком еду ў гародні адтуль Беласток, выступаю 7-га з уласным праектам аўтарскай бардаўскай музыкі у Бельску на фестывалі «Бардаўская восень». Пасля наступны дзень граем з «Босым сонцам» там жа, у Беластоку, правда, ўжо на гэтым жа фестывалі. А пасля еду ў Кракаў і у Данію, Швецыю граць з беларуска-шведскім ансамблем свабоднай імправізацыі «Морф». Вояк. Ну, дзякуй, што завіталі да нас, знайшлі час. Мы толькі можам пажадаць, каб ўсё гэта здзейснілася. Так і нашым тэлегледачам мы зычым, як заўжды, шчасця, здароўя, кахання. А напрыканцы гурт Вурай. Усяго добрага, да новых сустрэч. Ну, давайте, вясёленькая. Ой, завалом, завалом, ой, завалом, валом зелененьким, там девчина брала лёд. Завалом. Ой, завалом, завалом, ой, завалом, валом зелененьким, там одна девчина брала льон, бо я набрала, выбирала, выбор выбирала, всю долину стеляла. Полюбила хлопца молодого, чхандали коються з того хлопца, ой, да молодого, усе люди смеют